Добрый вечер, сябры. Працягваем жывы эфір Белсату і зараз аналітычная праграма «Размова». З вами Віталь Цыганкоў. Як у Нямецчыне розныя палітычныя сілы ацэньваюць званок Ангелы Меркель Александру Лукашэнку? Якія мэты ставіла перад сабой спадарня канцлер і ці магчыма іх дасягнення? Ці можна сказаць, што сённяшні штурм польскай межы мігрантамі стаў своеасаблівым адказам беларускага рэжыму на званок Меркель? Гэтыя да іншыя тэмы абмяркуем размове з гісторыкам з Нямецчыны Александром Фрыдманам. Александр, добрый вечер. Добрый вечер, Виталь. Давайте адразу пра тое, што магчыма, нашы гледачы не все, конечно, могуць ведаць, як адрэагавалі нямецкія палітыкі, нямецкая прэса на гэты званок Меркель. Натуральна, што для большасці нямецкіх грамадзян гэта не самая важная падзея, але безумоўна, што для прэсы і для палітыкаў гэта была дастаткова сур'ёзная і значная падзея, калі не сказаць сенсацыйная. Якія ёсць рэакцыі? Так, сапраўды. Першая інфармацыя яна з'явілася яшчэ учора. Там было вельмі караценькае афіцыйнае паведамленне з боку Меркель. Там асабліва нічога не было. Гэта першае. І там з'явіліся такія, спачатку зусім нейтральныя паведамленні. Вось яна патэлефанавала. Магчыма, гэта такі крок у накірунку вырашэння гэтага крызіснага супрацьстаяння на мяжы. Гэта было учора. Сёння раніцай першае, што было, адразу з'явілася досыць жорсткія выказванні міністра фінансаў і віцэ-канцлера у сённяшнім урадзе і меркаванага кіраўніка наступнага ўрада Олафа Шольца. Там пра размову Меркель і Лукашэнкі ён нічога не сказаў, але падкрэсліў, што патрэбны санкцыі, патрэбны жорсткія санкцыі. Досыць нечакана, але вельмі адкрыта ён паведаміў, што ўсё ж такі польскую палітыку, напрыклад, будавання вось гэтага мура на мяжы, ён з разуменнем ставіцца да гэтага. Да таго ён яшчэ падкрэсліў, што перамовы гульню з Лукашэнкам гуляць нельга, тую гульню, якую ён прапановвае. Таксама падкрэсліў, што мігрантам трэба дапамагчы, але ж перш за ўсё паклапаціцца пра тое, каб яны накіраваліся на радзіму. А потым ужо з'явіліся іншыя паведамленні. В прынцыпе, калі гэта падсумаваць з боку сацыял-дэмакратаў, там выказваецца разуменне, і там ніхто Меркель за гэтую размову з Лукашэнкам не крытыкаваў. Лібералы таксама досыць стрымана гэта ўсё успрынялі, сказалі, в прынцыпе, калі гэта дапаможа, калі яна лічыць, што калі яна будзе гаварыць з Лукашэнкам, там нешта можна такім чынам замяніць, то і хай размаўляе. Такая іншая рэакцыя, зусім іншая рэакцыя была з боку зялёных. Зялёныя ад гэтай размовы дыстанцыянаваліся і сказалі, што гэта такі зусім негатыўны, разбуральны нават крок, і адначасова падкрэслілі, што замест таго, каб весці нейкія перамовы з Лукашэнкам, трэба было проста даць мігрантам магчымасць перасячы мяжу і даць свае заявы на атрыманне палітычнага прытулку. Вось гэта такія асноўныя рэакцыі, якія былі. Так, паведамленне нямецкага боку было дастаткова такое сціслае, кароткае. Прадстаўнікі лукашэнкаўскіх прэс-службы больш паведамілі, але у нямецкам баку не было фактычна нічога, акрамя мігранцкай тэмы. Ніхто не папрыкнуў Меркель, што она магла бы пагаварыць і пра палітвязняў, а то зараз нібыта все пра беларускіх палітвязняў забылі, а вось мігранты самыя абездоленыя, хаця яны не сядзяць в турмах, і все-таки беларускі рэжым найбольш вядомы сваім стаўленнем менавіта да саміх беларусаў. Гэта ўзгадвалася, напрыклад, сацыял-дэмакратычны палітык Нільс Шмідт, так бы мовіць, гэта галоўны эксперт нямецкіх сацыял-дэмакратаў па беларускай тэматыцы. Ён падкрэсліў, што размаўляць, калі яна ўжо размаўляла, дык трэба размаўляць было не толькі пра мігранцкую праблематыку, але і зразумела пра унутрыпалітычнае становішча, пра лёс палітвязняў, пра рэпрэсій і гэтак далей. Гэта тэма ўздымалася, але тут трэба падкрэсліць, што на сённяшні момант, калі гаворка ідзе пра Беларусь, дык галоўным чынам узгадваецца міграцыйны крызіс, сітуацыя на мяжы. Астатнія беларускія тэмы, лёс палітвязняў, суды, якія ў Беларусі праходзяць, рэпрэсіі, якія не спыняюцца, гэта фактычна гэтыя тэмы адайшлі на другі ці нават на трэці план у дадзены момант, на жаль. Александр, а вось тое, што раніцай сёння, ва ўторак, фактычна адразу пачаўся, ледзь не штурм
беларуска-польскай мяжы з боку мігрантаў можна было ўспрыняць як такі, альбо ўскосны, альбо самы непасрэдны адказ Александра Лукашэнкі на гэты званок Меркель, і як у Нямецчыне гэтай падзеі сёння раніцай на беларускай мяжы ўспрынялі? Не, пра іх вельмі шмат і падрабязна пісалі, асабліва вось і з'яўляюцца і нават і кожную гадзіну амаль з'яўляюцца паведамленні пра польскіх вайскоўцаў, якія былі паранены, пра сутыкненні, якія былі, усе гэтыя відэо, якія можна было пабачыць у беларускіх тэлеграм-каналах. Гэта ўсё на самой справе прысутнічае, гэтая тэма абмяркоўваецца. Але нейкая сувязь паміж размовай Меркель і тым, што адбывалася сёння ў першай палове дня, яна не праводзіцца. Тут больш ідзе нават пра тое, што адбывалася ў другой палове дня, калі Лукашенко відавочна, напэўна, вырашыў спыніць ці ўвогуле спыніць, ці на нейкі час спыніць вось гэтыя атакі супраць мяжы, і нават мігрантаў перамясцілі ў гэтыя ангары там. Гэта відавочна, што гэта такі адказ беларускіх уладаў на патрабаванні Меркель. Вось нават тое паведамленне, якое вось зараз прыйшло пра тое, што адбылася новая размова між Барэлем і Макеем. Першае, што Макей відавочна Барэлю паведаміў, гэта тое, што мігранты знаходзяцца вось у гэтых умовах і атрымліваюць гуманітарную дапамогу. Відавочна, што гэта менавіта тое, што патрабаваў ці настойваў нямецкі бок. Што ж тычыцца першай паловы дня, вось гэтага штурма на мяжы, гэтыя абсалютна неверагодныя сцэны, тое, што там тое, што там адбывалася, хутчэй, лепш кажучы, тое, што беларускія ўлады дазволілі там зрабіць. Ці гэта атрабылося, калі б Меркель патэлефанавала, гэта адбылося таму, што Меркель патэлефанавала, і гэта была ўспрынята як такая слабасць еўрапейскага боку. Ці Лукашенко зрабіў бы гэта ў любым выпадку, бо такая прапагандысцкая акцыя яму проста патрэбна. Гэта такое гіпатэтычнае адкрытае пытанне. Вось калі казаць ужо пра гэтыя падзеі, якія вы згадалі сённяшняга вечара, другой паловы дня, тое, што беларускі бок пайшоў на пэўныя, скажам, саступкі, на пэўнае прыглушэнне гэтай сітуацыі, дээскалацыю. Як это расцэньваюць? І вот вы, як палітычны аналітык, можа, ўжо не проста там з нямецкай прэсы, а сваё ваше меркаванне і ўражанне. Ці можна сказаць, што беларускі бок таксама ж нешта запатрабуе ў адказ? Ці толькі дастаткова гэтага званка, яны ўжо рады гэтаму, што іхні заклік «пазвані мне, пазвані» нарэшце ажыццявіўся, і гэта яны ўжо лічаць сваю перамогу і будуць яе абсмоктваць у прапагандзе як мага даўжэй? Тое, што з прапагандзе яны гэта будуць выкарыстоўваць, гэта зразумела. І то, як актыўна яны гэта выкарыстоўваюць, асабліва той факт, што вось адбыўся гэты, што яна патэлефанавала, ці не ведаю, яна, відаць, патэлефанавала, не Лукашенко, што гэтая размова ўвогуле адбылася, гэта для іх галоўная падзея. Па сутнасці, пра што там ішла гаворка, там жа не паведамляецца. І калі нават Лукашенку, відавочна, няма самому чаго што сказаць на гэты конт, таму ідзе вось гэта ўся прапагандысцкая кампанія. Што тычыцца нейкіх беларускіх патрабаванняў, то, безумоўна, нешта яны там вылучаюць. Калі нават паглядзець на афіцыйныя паведамлення, вось апошняя размова Макея і Барэля, там нешта Макей імкнецца супраць санкцый, казаць, што санкцыі гэта контрпрадуктыўна і гэтак далей. Але мне падаецца, што ў гэтым накірунку у беларускіх уладаў няма ніякіх шансаў. Бо ж санкцыі ж яны фактычна прынятыя. Ва ўдзеле ў распрацоўцы санкцый прымалі таксама і польскія прадстаўнікі, і балтыйскія прадстаўнікі. Вось калі мы такую сітуацыю сканструюем, такую мадэль, што вось прыйдзе тут нямецкі бок і скажа, вось мы з Лукашэнкам дамовіліся, але дамова з Лукашэнкам каштуе столькі. Давайте вось мы тут санкцыі, нейкія санкцыі падбярэм, нейкія санкцыі выключым. Вы ж разумееце, якая будзе рэакцыя з польскага боку, якая рэакцыя будзе з боку літоўскага ці латвійскага. Яны ўжо вельмі моцна не
задаволены, асабліва польскі бок, зразумела, тым, што Меркель увогуле гэтую размову правяла, і як высвятляецца па сутнасці, што яна там будзе, пра што яна будзе з Лукашэнкам дамаўляцца, відавочна, польскі бок да гэтай размовы не ведаў. Гэта такі, не вельмі прыгожы, шчыра кажучы, у еўрапейскім сэнсе, у сэнсе супрацоўніцтва ў еўразвязе, гэта такі не вельмі добры, не вельмі прыгожы палітычны крок. Калі тут будуць рабіцца нейкія захады, каб для Лукашэнкі палепшыць становішча, там, пазбавіць яго нейкіх санкцый, то будуць відавочна вельмі моцныя пратэсты з балтыйска-польскага боку, і гэта толькі пашкодзіць узаемаадносінам у еўразвязе. Так што я мяркую, што ў гэтым санкцыйным накірунку тут беларускіх уладаў нічога не чакае. Адзінае, што яны могуць зрабіць, нейкім чынам захаваць у гэтым становішчы твар, што Лукашенко там знойдзе нейкую магчымасць, там накіруюць мігрантаў добраахвотна ці больш ці менш добраахвотна ў Ірак, альбо там у Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, нешта такое, і на гэтым гэты крызіс скончыцца. Што ён нешта атрымае, гэта падаецца на дадзены момант мне асабіста цалкам неверагодным. Есть еще одна тема, где видовочно польские и литовские выказывания отрозниваются от немецких. Это роля России во всем этом мигрантском кризисе, организованном офіцыйным Менскам. Натуральна, што там тыя ж палякі, літоўцы, латышы больш рэзка выказваюцца, лічаць, што Расія тут мае глыбокія стратэгічныя задачы. У Нямецчыны як да гэтага ставіцца? З улікам, што яны відавочна і праз Пуціна вялі гэтыя перамовы, што Меркель, што Макрон. І як яны бачаць ролю Расіі менавіта ў гэтым крызісе? Калі мы паглядзім на публікацыі прэсы, дык роля Расіі у аналітыкі, якая з'яўлялася, роля Расіі, яна заўсёды падкрэслівалася і лічылася, што кіруе гэтым крызісам ці ўпраўляе гэтым крызісам Расія. Што ж тычыцца выказванняў палітыкаў, то тыя палітыкі, якія на дадзены момант ва ўладзе не знаходзяцца яшчэ, там тыя ж зялёныя альбо лібералы, яны выказваліся досыць жорстка. З боку сацыял-дэмакратаў таксама былі пэўныя такія выказванні. Так што гэтае ўпэўненне, што Расія з гэтым крызісам звязана, мае да яго дачыненне, яны відавочныя. І тое, што Меркель першае, што яна зрабіла, яна ж усё ж такі паспрабавала дамовіцца з Пуцінам, і 2 разы яна спрабавала размаўляць з Пуцінам, каб Путін дапамог вырашыць гэтае пытанне. Ці Путін не змог, ці Путін не пажадаў, гэта ўжо іншае. Тое, што звярталіся менавіта да Пуціна, а з Лукашэнкам ніхто ж першапачаткова размаўляць увогуле не жадаў, гэта падкрэслівае, што лічыць, што сапраўды Расія з гэтым звязана. І, дарэчы, тое, што ў прэсе ўжо з'яўляецца, яна ж умацоўвае гэтую версію. Напрыклад, сёння была публікацыя у амерыканскім выданні Wall Street Journal, і рэпарторы гэтага выдання, яны паказваюць, што ў амерыканцаў яшчэ летом была інфармацыя пра тое, што Расія займаецца падрыхтоўкай рэйсаў з Лівана ў Беларусь, транспартыроўкай мігрантаў. І гэтую інфармацыю амерыканцы, паводле інфармацыі гэтага выдання Wall Street Journal, яны паведамілі гэтую інфармацыю еўрапейскім партнёрам. У еўрапейцаў, напрыклад, у Парыжа і ў Берліна гэтая інфармацыя была яшчэ летом. Чаму першая нямецкая дэлегацыя накіравалася вырашаць гэтыя пытанні ў Ліван толькі ў пачатку кастрычніка, калі ўжо крызіс быў на зусім іншым этапе, гэта адкрытае пытанне. Ці недаацэнілі, ці займаліся іншымі пытаннямі. Патлумачце, што там сёння была інфармацыя пра паўночны поток? Я не хачу сам удакладняць, напэўна, вы лепш раскажаце пра там спыненне, і ці звязана гэта менавіта з мігранцкім крызісам, бо некаторыя глядальнікі ўжо такія паралелі правялі. Там ідзе сертыфікацыя гэтага паўночнага потока. Гэта такая, і гэта і тэхнічная справа, і бюрократычная справа, і ёсць і палітычныя колы ў Германіі, якія вельмі выступаюць супраць гэтага праекту. Напрыклад, тыя ж лібералы і зялёныя, якія будуць прысутнічаць у наступным урадзе. І ва інтарэсах Расіі было б нейкім чынам скончыць гэты працэс сертыфікацыі, фактычна запусціць гэты праект
яшчэ у той час, пакуль ва ўладзе знаходзіцца Ангела Меркель і яе вялікая коаліцыя. І тое, што гэты працэс сертыфікацыі на дадзены момант спынены, ён прыпынены, ён, напэўна, будзе ўзноўлены, пытанне толькі калі, але відавочна, што у бліжэйшыя тыдні Меркель, напэўна, яшчэ будзе ва ўладзе 2, максімум, напэўна, 3 тыдні, больш не. Ужо самае позняе, мне падаецца, у сярэдзіне наступнага месяца яе ва ўладзе больш не будзе, і Шольц сфармуе ўрад і будзе ім кіраваць. Гэта значыць, што рашэнне, канчатковае рашэнне по запуску гэтага праекту будзе прымаць наступны ўрад. І ў наступным урадзе ёсць сур'ёзная апазіцыя супраць гэтага праекта. І вось што атрымліваецца, гэта навіна прыйшла сёння, і тут можна толькі пытанне застаецца адкрытым. Ці гэта выпадкова, што гэтая навіна прыйшла сёння, ці гэта нейкім чынам звязана з тымі падзеямі, якія адбываюцца ва ўсходняй Еўропе на мяжы Беларусі і Польшчы. Дякую, Александр. Звонок Меркель Лукашенко, іммігранцкі крызіс мы абмяркоўвалі з нашым сённяшнім госцем. Гэта Александр Фрыдман, гісторык з Нямецчыны. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.